Хімія гэта... Што ж, тэхнічна. Хімія гэта навука пра рэчывы. Але я бачу яе як вучэнне аб зменах. Яна, як всё наша жыццё, спачатку рост, потым заняпад і трансфармацыя. Гэта займальна. Сапраўды, вы зразумелі, што я вам толькі што сказаў? Так. Рак лёгкіх, неаперабельны. Мы затрымалі 3 чалавек і змясцілі іх пад варту. Відавочна, што яны доўга гэтым займаліся. Всё было добра арганізавана. Хэнк, сколькі гэта грошай? Каля 700 000. Добры улов. Як я і казаў, гэта добры дзень для жыхароў Альбукеркі, бо мы змаглі схапіць. Сёння ты страціў партнёра. Наркакантроль забраў твои грошы, твою лапу. У цябе нічога няма. Але ты ведаеш бізнес. А я ведаю хімію. Здаецца, мы з табой маглі б стаць партнёрамі. Калі ты раптам ашалеў, я мушу пра гэта ведаць. Я прачнуўся. Для нас обоих. Давай мы перастанем гэта апраўдваць. Ты прызнаеш, што ты ў небяспецы. Не трэба, каб ты зразумела. Всё тое, што я раблю дзеля абароны гэтай сям'і. Ты займаешся нечым асаблівым, і я хачу быць маленькай, маўклівай часткай гэтага. Менавіта што ты для мяне прапануеш? Калі я даў рады знайсці цябе, то я хутка знойдуць копы. Часам бывае карысна мець таго, хто прыкрывае табе спіну. Я марнаваў всё сваё жыццё. Страхоце. Падзей, што мусіць здарыцца. Здарацца ці не здарацца. А я прачынаўся на 3-й гадзіне ночы. Але ведаеш што? Пасля атрымання дыягназу я сплю выдатна. На ўсе застаўкі чакаюць вашых галасоў на Белмуві.